Путин его называет «картофельный лось», это кличка, которая в узком кругу. Да-да, это именно прозвище, которое дал Владимир Владимирович, оно, значит, закрепилось. Так вот, «картофельный лось», несмотря на все болезни, там 2 микроинсульта у него было, несмотря на диабет, он физически гораздо здоровее Владимира Владимировича. И он уверен абсолютно в том, что не в какой-то долговременной, а в краткосрочной перспективе это выигрышная стратегия. Он его просто пересидит, переживет. Паводле расійскага палітолага, калі так здарыцца, Лукашенко спадзяецца пазбавіцца занадта моцных абдымкаў Москвы, якая рознымі спосабамі штурхае да аб'яднання. В Москве предполагали, и это было предварительно согласовано, что когда Путин выступал с посланием к Федеральному собранию, что Лукашенко даст согласие на очень интенсивную и плотную интеграцию России и Белоруссии. Но буквально там за пару дней до того, как все это должно было быть оглашено, Лукашенко связался с Путиным и сказал, что Володя, ну понимаешь, да еще не все готово. Вот. Расія заявіла, што ў траўні знізіць пастаўкі нафты ў Беларусь больш як удвая. Да гэтага нібыта прывялі санкцыі ЗША супраць беларускага нафтану. Ягоныя партнеры маюць 45 дзён, каб завяршыць усе аперацыі з прадпрыемствам, якое патрапіла ў амерыканскі санкцыйны спіс. Святлана Ціхановская, якая на гэтым тыдні выступіла ў Кангрэсе ЗША, заявіла, што амерыканскія санкцыі супраць беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў сталі адной з найбольш эфектыўных мераў ціску на рэжым. Слуханні па Беларусі прайшлі ў камісіі правоў чалавека Кангрэсу ЗША. In the past, the United States and European nations were tough after another Lukashenko election fraud, after another, followed by a crackdown, only to ease up over time. Not this time. Удзельнікі сустрэчы Вялікай сямёркі ў Лондоне таксама абмеркавалі Беларусь. Заклікалі вызваліць палітвязняў і правесці новыя прэзідэнцкія выбары пад міжнародным назіраннем. Я за, публично об этом говорю. Я готов. Параллельно с американцами. Американцы пусть назначают досрочные выборы, и мы в этот же день назначим в Беларуси выборы. Міжнародныя кантакты Александра Лукашэнкі на гэтым тыдні былі прадстаўленыя сустрэчай з былым прэзідэнтам Малдовы Ігарам Дадонам. Святлана Ціхановская сустрэлася з дзеючым кіраўніцтвам 3 еўрапейскіх краінаў і АБС. Для того, чтобы мы создали, знаете, вот эту единую коалицию тех сил, да, в мире и в Европейском Союзе, которые реально хотят разрешить эту проблему, вот тот кризис, который у нас в стране, ну вот для этого Светлана посещает вот эти страны. Адным з вынікаў такіх сустрэчаў стала заява канцлера Нямецчыны падчас дыскусіі з маладымі галянцамі. Zum Beispiel an Weißrussland denken, dass wir eben nicht vergessen, wer dort alles im Gefängnis sitzt, dass wir alle politischen Kontakte nutzen, immer wieder darauf zurückzugreifen, dass wir denen, die in akuter Gefahr sind, vielleicht auch einen Aufenthalt in Deutschland ermöglichen, wenn das möglich ist für sie. Група нямецкіх адвакатаў ад імя 10 беларусаў звярнуліся ў федэральную пракуратуру Нямецчыны, заявіўшы аб злачынствах супраць чалавечнасці, якія зрабіў Александр Лукашенко. Адвакаты прад'яўляюць абвінавачанні Лукашэнку і іншым дзяржаўным чыноўнікам Беларусі паводле міжнароднага крымінальнага кодексу. Што такое ўвогуле універсальная юрысдыкцыя? Калісьці большасць краін свету падпісалі канвенцыю, згодна якой злачынства супраць чалавечнасці, такія як пыткі, настолькі небяспечныя не толькі для асобных людзей, але ўвогуле для міжнароднай бяспекі, што згодна гэтай канвенцыі адмятаецца прынцып тэрытарыяльнасці. Гэта мае значэнне для бяспецы усіх краін, таму кожная краіна мае права прадпрынимаць такія меры. І Беларусь гэту канвенцыю, безусловно, ратыфікавала. Man darf nicht naiv sein. Diese Strafanzeige bedeutet nicht, dass Herr Lukaschenko morgen hier in einem Gerichtssaal in Deutschland sich verantworten werden muss. Allerdings sind Ermittlungen ein wichtiges Zeichen nach Belarus. Das stärkt die Menschen dort, die dort auf die Straße gehen und ihre Menschenrechte wahrnehmen, wie beispielsweise ihr Versammlungsrecht. Und es ist auch ein Zeichen in den Sicherheitsapparat in Belarus. Die Leute müssen wissen, dass sie sich irgendwann verantworten werden müssen.
У Гомлі давераных асобаў Святланы Ціханаўскай пакаралі пазбаўленнем волі ад 6 да 6,5 гадоў. Іх абвінавацілі ў масавых беспарадках і планах захопу адміністрацыйных будынкаў. У Берасці вынеслі прысуд 3-й групе абвінавачаных ва ўдзеле ў верасні ў так званым берасцейскім карагодзе. Справа карагодаў – адна з самых масавых палітычных справаў Беларусі. Колькасць абвінавачаных у ёй на гэты момант складае больш за 70 чалавек. АМАП затрымаў за жнівеньскія беспарадкі мінімум 11 жыхароў Мазыра, большасць футбольныя фанаты. Паплечніку Статкевіча Сергею Спарышу прысудзілі 6 гадоў узмоцненага рэжыму. Ён праходзіў па справе тэлеграм-каналу «Армія з народам». Чысткі правялі і ў самой арміі, і ў міліцыі. Лукашенка пазбавіў званняў 87 былых сілавікоў, у тым ліку тых, хто ў адстаўцы альбо ў запасе. Пачынаюць пенсіянераў пазбаўляць воінскіх званняў. Я при Лукашенке ўвогуле ні аднаго дня не быў ні ў КДБ, ні ў якой іншай сілавой структуры. Я зволіўся ў 93-м, а ён прэзідэнтам толькі ў 94-м годзе стаў. Ну, такім чынам, што ён кажа грамадству? Што костка з народам, а не з дыктатарам. Першым вайскоўцам, якога Лукашенка пазбавіў звання, быў у 1994 годзе былы міністр абароны Павел Козловскі. Яго разжалавалі з генерал-палкоўніка ў генерал-лейтэнанты. Яшчэ адным вядомым сілавіком, якога Лукашенка панізіў званні, быў экс-міністр унутраных справаў Юрий Захаранка. У красавіку 96-го, праз паўгоду пасля адстаўкі Захаранкі, Лукашенка панізіў яго з генерал-маёра міліцыі да палкоўніка і звольніў з МУС. Захаранка бясследна знік 7 траўня 99-го году. Вайсковае званне самога Лукашэнкі застаецца невядомым. На парадах і манеўрах ён з'яўляецца ў форме, якая ўяўляе сабой гібрыд мундура савецкага генерала і адзення афрыканскіх вайсковых дыктатараў. Ніякімі статутамі гэтая форма не прадугледжаная. Галоўны скандал гэтага тыдня – беларускія ветэраны Другой сусветнай вайны не атрымаюць сёлета выплатаў да 9 траўня. Для параўнання, вось колькі атрымаюць ветэраны ў суседніх краінах. Мы маем дзень перамогі, які з'яўляецца адным з буйнейшых святаў у нашай краіне. Бачым шмат рэтрансляцый па ўсіх магчымых культурных каналах. То есть для беларускай дзяржавы гэта з'яўляецца вельмі моцным такім інструментам нават уласнай легітымнасці, так? Таму што яна ахоўвае гэту памяць, але і гэта падтрымлівае легітымнасць беларускай улады, таму што вот это нашчадкі перамогі, так? Нашчадкі тых, хто перамог Гітлера, так? І мы павінны ушаноўваць у тым ліку Лукашенка, яго ўладу менавіта за гэта. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.